поки, власне, існував терор державницький, поки існував і Радянський Союз. Это была, конечно, формальность, потому что все важные решения приймались у Москве. Ось з одного боку ми маємо репресії, маємо колективізацію, маємо тотальну пропаганду. Якщо ми подивимося, проаналізуємо весь карально-репресивний апарат, то на чолі стояли лише росіяни. Адметною цехою сталінського тоталітаризму був, власне кажучи, тотальний характер репресій. Советизація – це так само вже індустріалізація, урбанізація, яка мобілізувала шмат народу, які вже у цих нових створених гвалтом умовах. Жихари любой вёсочки ці маленького городка в Советском Союзе были закладниками Кремля. Мы не имели возможности почувствовать то, что Европа, когда кончилась Вторая мировая война, у нас началась вторая оккупация. Вітаю спадарства! У ефірі телеканалу Белсат дискусія гісторикаў «Інтэрмарыум». Яе паведу я, Павел Мажейка. Адкрыта аргументавана і без цэнзуры мы гаворым пра гістарычныя падзеі, сутнасць якіх хаваецца ад нас за сухімі тэкстамі манаграфій і падручнікаў, часта незразумелымі мовамі, але часцей за ўсё за масівамі прапаганды. Тэма нашай сённяшняй дыскусіі на вашых экранах. Калі ласка, увага! Пасля заканчэння восенню 1945 года Другой сусветнай вайны насельніцтва Беларусі ды іншых вызваленых ад нацызму краінаў нашага рэгіёну мела права спадзявацца, што жах і гвалты сталінскіх рэпрэсій ды нацысцкай акупацыі нарэшце скончацца. З'явіліся рэальныя надзеі на спакойнае жыццё, але расчараванне надышло вельмі хутка. Савецкі рэжым не перастаў быць у сваёй аснове таталітарным, а ўсеабдымны кантроль над грамадствам быў сутнасцю кіруючай камуністычнай партыі. У 50-60-е гады мінулага стагоддзя у савецкай Беларусі, як і ў большасці савецкіх рэспублік, дзяржаўная палітыка была накіравана на інтэрнацыяналізацыю і уніфікацыю нацыянальна-культурнага жыцця. На практыцы гэта праявілася ў татальнай русіфікацыі. Пачаўся актыўны працэс скарачэння колькасці школ з нацыянальнай мовай навучання і адначасова застасоўваліся правілы вызвалення вучняў рускамоўных школ ад вывучэння нацыянальнай мовы як вучэбнага прадмета. Усё гэта з цягам часу прывяло да таго, што, напрыклад, у беларускім грамадстве беларуская мова была выціснута на абсалютна маргінальнае месца. Іншым важным кірункам дзейнасці савецкай улады была барацьба з рэлігіяй. Гэта прынесла новыя выпрабаванні для святароў і вернікаў усіх без выключэння рэлігійных канфесій. Маральнага ціску і адміністрацыйных перашкод ім давялося зазнаць тады не менш, чым у перадваенныя сталінскія часы. Пасляваенная палітыка саветызацыі Беларусі працягвала гвалтоўнае навязванне сацыяльна-эканамічных і палітычна-культурных сістэмных змен, а таксама ідэалагічны эксперымент над зменай свядомасці людзей. У выніку такіх змен павінен быў нарадзіцца новы чалавек – Homo Sovieticus – чалавек савецкі. Итак, заканчивается Другая сусветная война. Войски и танки Чырвонай армии несут нам на наши земли разом с вызволением от нацизму, несут велизарнейшие змены, несут новую диктатуру, новые коммунистичные режимы. Тема советизации наших держав після Другої сусветної війни у центрі уваги наших експертів, яких я з велизарною радістю представляю. Бірута Бураускайте, генеральний директор Центру дослідження геноциду і супротиву жихаров Литвы. Добрый день. Добрый день. Злева от меня Ян Шумский, польско-белорусский историк, доктор истории, супрацоўнік Института истории науки Польской академии наук, а таксама автор книги «Советизация Заходней Беларуси» в 1944-1953 годах «Пропаганда и эдукация на службе идеологии». Добрый день. Справа от меня Феликс Акерман, немецко-польско-белорусский историк.
супрацоўнік нямецкага гістарычнага інстытуту ў Варшаве і, між іншага, даследуе пасляваенную штодзённасць у нашым рэгіёне. Вітаю. І Олег Бажан, кандыдат гістарычных навук, супрацоўнік аддзела гісторыі дзяржаўнага тэрору савецкага перыяду Нацыянальнай акадэміі навук Украіны. Вітаю вас. Спадарня Біруте, да вас пытанне. Ваш цэнтр даследавання генацыду называе лічбу 700 тысяч жыхароў Літвы, якія дзяржава страціла за перыяд 1940 па 1952 год. Страшная лічба, улічваючы, што сёння Літва налічвае там, по-моему, 2 мільёна 800 тысяч жыхароў. Як в сённяшняй Літве ацэньваецца савецкі перыяд? Я немножко должна вас уточнить, потому что это число, которое вы упомянули, это утрата в такое время, это не значит, что они все погибли, потому что они просто, их не было в Литве. Одни сидели в лагерях, другие в ссылке, не все они вернулись, но мы эту цифру, как сказать, определили по этим, что оккупация репрессировала это большое число литовских жителей Литвы. И часть их была, если так уточнить, сколько погибло, сколько такие реальные утраты. Это 280 тысяч, которых не осталось на Литве. Если они и не погибли в лагере, они не вернулись. Или они уехали в Польшу, например, в репатриации, они тоже уже не литовские граждане. Это число означает, сколько мы потеряли граждан Литвы в это время в оккупации. Но кроме демографических утрат очень много было и других в экономике, духовной жизни. Это барбарская, такая брутальная советизация всех областей. Наверное, мы об этом будем шире говорить. Сказать коротко, советский период в Литве оценивается, называется словом оккупация. Да, это не все. Еще есть у нас, нужно признать, что есть процент жителей, которые какую-то ностальгию еще чувствуют в прошедшем временам, но в обществе, особенно если взять поколение, с которым теперь около 30, 25, 30 лет и немножко старше, так у них уже в менталитете, что Литва была оккупирована, никаких вопросов не выдвигает. Олег, кірую пытанне да Олега Бажана. Вот прадстаўляючы вас, я сказаў, ваше месца працы навуковай, гэта аддзел гісторыі дзяржаўнага тэрору савецкага перыяду Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Украіны. Наколькі мы ведаем, назва, вось гэты слово дзяржаўны тэрор савецкага перыяду з'явіліся зусім нядаўна. Ці можам мы казаць, і цікава будзе ваша думка, разуменне, успрыманне ва ўкраіне савецкага перыяду за гэты час змянілася, мяняецца? Останнім часом у нас відкриваються архіви радянських спецслужб, тому ми на деякі теми можемо дивитися більш докладно, тому що вже тепер для громадськості доступні цифри, статистика політичних репресій в Україні впродовж з 1917 по 1991 рік. І це не тільки, власне, статистика, але це доступ і до матеріалів тих, хто співпрацював із КДБ, чи то із з органами НКВД. Тому ми на сьогоднішній день просто-напросто розширюємо наше уявлення про той державний терор радянської доби, який тривав, по суті, саме з часу це встановлення радянської влади в Україні у 1919 року по 1991 рік. Тобто висновок, який представлений і в українських підручниках, і в українській історіографії, поки, власне, існував терор державницький, поки існував і Радянський Союз. Дякую. Ян, кажучи про савітизацію наших держав, наших земляў, што мы найперш маем на ўвазе?
Это была унификация с рештой Советского Союза, унификация у сенсе господарчым, унификация у сенсе політичним, ну і унификация, об чим так само була мова, у сенсі ментальним, так, зміна ментальності, утворення, створення чоловіка нового типу Homo Sovieticus. Ким має бути Homo Sovieticus? Це питання ну, достатково складове, тому що ми можемо, звісно, стверджати, що у певному сенсі цей проєкт удалося зреалізувати. Ну, часто доводится чуть, что Беларусь оказалась такой вот наибольш советизованной часткой Советского Союза. Ну, ведаеце, тут гэта пытанне дыскусійнае. Густу. Можна таксама пытанне густу. Можна таксама гаварыць пра канкрэтны прадукт саветызацыі на прыкладзе Прыднястроўя, на прыкладзе некаторых абласцей, таксама Украіны ўсходняй, Крыму, правда. Гэта праект, які не быў завершаны, і ў пэўным сэнсе вось пабудова, намаганні да пабудовы рускага свету у пэўным сэнсе можна знайсці якіясьці рысы, вось тое, што закладвалася ў падмурак яшчэ ў савецкія часы. Ну, а якщо говорити взагалі про природу радянізації у 40-х роках на теренах, власне, всього Радянського Союзу, то, звичайно, мабуть, головним таким елементом це було утвердження тоталітарного режиму, повернення тоталітарного режиму на ті території, які перебували в окупації довгий період часу. Власне, Сталін і керівництво в Кремлі боялися, що впродовж нацистської окупації відбулася промивка мізків саме нацистами, і, відповідно, треба було провести ряд заходів, які могли б, знову ж таки, повернути монополізацію комуністичної партії, утвердження комуністичної ідеології. От саме за цим ми і бачимо, чому саме в другій половині 40-х років у нас політичні репресії як в Україні, так і в інших республіках Радянського Союзу посилюються. І цей процес, знову ж таки, політичних репресій, він знову набував все більших масштабів і набув апогею. От я думаю, що колеги погодяться, десь на 1950-ті роки. Ці такой уже була необхідна політика советизації. Ці, в принципі, її просто не можна було позбігнути. Тому що Совєтський Союз, як ми тут кажемо про те, що це, ну, ідея була уніфікувати всіх, підвести під один знаменальник. Ну, это питание, с якой логики мы глядим, а все-таки головным актором у той час была партия в Москве коммунистичная, и з пункту глядзення партии якраз шла речь о том, как, скажем, перенести межи Советского Союзу на заход достатково, ну, некалькі сот километров, и уключить эту территорию у Советский Союз. Плюс увесь час было так само мышление про эти территории як небезпечные потенциально, где шмат ворогов потенциальных, у тым ліку маецца на увазе мясцовае насельніцтва, так што... Бок насельніцтва гэтых тэрыторый, про якія мы говорим, адбіралася з камуністычнай партыі, з Москвы, адбіралася як насельніцтва патэнцыйна варожае. Да, это и у адносінах да мясцовых палякаў, але я думаю, што это і у адносінах да ўсіх, якія жылі пад акупацыяй нямецкай. Трэба мець на ўвазе, што все, пра што мы гаворым, это якраз толькі некалькі гадоў пасля нямецкай акупацыі, якая длілася хоць 3 гады. Это не так шмат, колькі у цэлым, конечно, савецкая ўлада пратрымалася, но все равно это оставило след якби на месцы, але таксама ў мышленні большевікоў пра тое, як трэба саветызаваць. Але мне здаецца, што там таксама важна, што разам з гэтым багажам якби партійным таксама шло мышленне пра тое, што Савецкі Саюз — это саюзная дзяржава, ў тым сэнсе, што все-таки была пратрымлівая ідзея, што будзе Літоўская Савецкая Рэспубліка сацыялістычная, беларуская, украінская, і услед за этим шло якби унификация якраз у рамках этих так само республиков. Мне здається, що це важливо, що це відбувалося трошки інакше у Україні, у Литві, у Білорусі все-таки. Дякую. Спадарня Біруте, от давайте ми собі уявимо. От приходить Червона армія, заходить червона адміністрація, визволяє від нацизму. І що? Які перші дні? Самые первые были очень такие брутальные. Сразу
с фронтом сзади ходили оперативные эти НКВД отряды, СМЕРШ и другие. Они ловили просто без всякого суда людей, деревенских, парней и тому подобное. Как бы они еще не имели никакого повода, но их обвиняли, что они уклоняются от мобилизации. Потому что у нас фронт прошел в июле 1944 года, раньше, чем в других, наверное, республиках. И это очень вызвало такое сопротивление. И это сопротивление спонтанное переросло потом в методическое организованное сопротивление оккупанту и длилось почти 10 лет. И она, конечно, не была такая сила, которая бы отстояла всю Литву, чтобы нигде не могла проходить советизация разных областей жизни. Но такие какие-то для людей, что есть какие-то возможности, кто-то борется за то, чтобы как-то вызволить Литву. Это очень было важно, потому что партизаны наши очень много подпольных газет распространяли. Но если вы, как спрашиваете, о советизации, конечно, советизация не была, может быть, немножко отличалась от тех республик, в которых доминировали славянские языки, и литовский язык сразу не был так удален с общественной жизни. Конечно, профессиональная литература была на русском языке, и много таких собраний административных учреждениях проходили на русском языке. Но в школах у нас русский язык был только предмет. Конечно, его часы увеличивались и тому подобное. Такого для языка сопротивление проходило до самой независимости Литвы. У вас, Олег, перший дзень вот, палітики савітызацыі. Што гэта было? На што найперш была скіравана ўвага савецкіх органаў, якія прыйшлі ў краіну? Ну, перш за все, був наголос на відновлення народного господарства, але поряд з відновленням народного господарства було дійсно відродження це репресивного апарату. Якось, власне, моя колега з Литви і пояснила. Тому що відразу почали відроджуватися ті чи інші правоохоронні структури. Так само ми бачимо і на прикладі той же самої Білорусі, коли було відновлено і Наркомат внутрішніх справ, і Міністерство держбезпеки. Відповідно, знову ж таки, запрацювала ціла мережа виправно-трудових колоній. Так, було в Білорусі відновлено близько 31 тюрми, 14 виправно-трудових таборів. В Новогрудському створений був цей фільтраційний табір. Так само і в Україні це почалося, перш за все, з того, що почали виявляти всіх тих, хто був вороже налаштований проти радянської влади. Бо, знову ж таки, поряд із Українською повстанською армією діяли і радянські партизанські загони, які доносили інформацію про тих чи інших, власне, людей, які співпрацювали або ж із нацистами, або були представниками українського націоналістичного руху. Тому саме з 1944 року починається просто-напросто зачистка цих територій. Якую колькасць людзей, жыхароў Украіны, закранула гэта зачистка? Зачистка торкнулася всіх регіонів України, бо треба вказати і на такий ганебний приклад і факт сталінської тоталітарної режиму, що у 1947 році почалося повторне засудження тих так званих ворогів народу, які повернулися із тюрем, з ГУЛАГу, які відбули свої реченці ув'язнення ще в період Великого терору. Тобто їх в 1947 році всіх взяли на олівець і впродовж 1948 року без суда і слідства відправили знову ж таки до таборів. Тому репресії просто-напросто вони не призупинялися, я сказав, навіть не вщухали, а набували такого великого масштабу. І знову ж таки, коли ми говоримо про русифікацію, то русифікація відбувалася не тільки у вигляді того, що нав'язувалася російська мова у діловодстві, але й те, що
направляли в Україну, знову ж таки, це представників або Російської Федерації, або, знову ж таки, якщо ми говоримо про Західну Україну, то це партійців із Східної України, Центральної України, так само і в Білорусі. На Західну Білорусь це представників Східної і Центральної Білорусі. Якщо ми подивимося, проаналізуємо весь карально-репресивний апарат, то на чолі стояли лише росіяни. Так само ми бачимо і в Білорусі, не так, як в Литві. Да? Той же самий Гусаров, він уродженець Астраханської області. В Україні це Микита Хрущов. Знову ж таки, якщо ми говоримо про репресивний апарат, то це грузин Лаврентій Цанава. Тут в Україні, знову ж таки, всі ті, хто до цього часу керували саме республікою, і саме їхній відсоток був дуже значним. Ось процеси зміни нацыянальнага, сацыяльнага складу гэтых тэрыторый яны адбываліся, ну, вось, калі пачынаць ад 1939 года дэпартацыі, якія мелі месца ў перыяд так званых першых саветаў, дэпартацыі і польскіх дзяржаўслужачых, дэпартацыі бежанцаў з цэнтральнай Польшчы, у тым ліку габрэйскага насельніцтва, якое, ну, вось такім шчасцем ці няшчасцем магло пазбегнуць Халакосту. І частка вось габрэяў, якія пасля вайны выехалі найперш да Польшчы, а пасля на Украіны, Заходняй Еўропы, у ЗША. Ну, парадаксальна, але, уласна кажучы, дзякуючы таму, што іх вывезлі, маглі пазбегнуць Халакоста. Далей, пасля вайны трэба памятаць аб тым, што дзейнічалі так званыя рэспубліканскія пагадненні аб эвакуацыі насельніцтва, якія былі падпісаны паміж польскім камітэтам нацыянальнага адзінства і урадамі украінскай, літоўскай і беларускай ССР. Это была, конечно, формальнасць, тому што усе важныя рашэнні прымаліся ў Маскве. Дык вось, у рамках гэтай акцыі рэпатрыяцыі ці экспатрыяцыі, эвакуацыі у Польшчу выязджала насельніцтва з тэрыторыі беларускай, украінскай і літоўскай ССР, насельніцтва, якое перад 17 верасня 1939 года мела грамадзянства Рэспублікі Польшча. Далей, мы павінны памятаць таксама пра выкарыстанне людскіх рэсурсаў вызваленых тэрыторый, у першую чаргу украінскіх заходніх вобласцей, беларускіх і літоўскіх, на мэты адбудовы гаспадаркі Савецкага Саюза. Я маю тут на ўвазе трудовыя батальёны, я маю тут на ўвазе высылку кантынгенты рабсілы, якая высылалася, напрыклад, у Карэла-фінскую СССР. Такія кантынгенты даводзіліся на ўзроўні абкамаў і райкамаў. Былі канкрэтныя лічбы, напрыклад, для канкрэтнага раёна выслаць некалькі 500 чалавек, для абкаму ўжо лічба шла на некалькі дзесяткаў тысяч. Таму, акрамя такіх... Мэта была якраз менавіта змяніць насельніцтва, то бок... У пэўным сэнсе, ну, можа, не напрамую, але ускосна такім чынам адбывалася змена нацыянальнага складу насельніцтва. І калі раней, калі мы берем Расійскую імперыю, рэпрэсіі датычылі у асноўных эліт народу, якія былі падпарадкаваныя, падчыненыя, то вось адметнай цэхай сталінскага таталітарызму быў, уласна кажучы, татальны характар рэпрэсій. Татальны, які вось заключаўся ў тым, што перасяляліся цэлыя народы, перасяляліся, ну, па сутнасці, мільённае насельніцтва, што прыводзіла до зменаў, так як я ўзгадаў на пачатку, і нацыянальнай структуры, і сацыяльнай структуры, калі, напрыклад, браць гарады. Будова прамысловасці, прамысловых прадпрыемстваў, якая пачалася трошкі пазней у заходніх вобласцях Беларусі, это быў уже 60-е гады. Яна таксама прывяла да наплыву выкваліфікаваных кадраў з усходняй часткі, з усходніх раёнаў СССР, але таксама і з калгаснай вёскі ўжо у той час калектывізаванай. Таму гэта працэсы былі вельмі складаныя, і я асабіста не адважыў бы падаць канкрэтную лічбу, колькі канкрэтна ў лічбах, якія страты, як мы можам гэтыя страты прадставіць дакладна.
Фелікс, калі мы кажам пра як палітыка саветызацыі ўплывала ці адбівалася на такім штодзённым жыцці савецкіх на той час грамадзянаў. Бо вельмі шмат працуеце в архівах. Калі працаваць в архівах, напрыклад, КГБ, то гэта будзе гісторыя рэпрэсій, змагання і так далей. Калі глядзець, чытаць в бібліятэцы савецкія газеты, то атрымліваецца, што гэта зусім іншая гісторыя. То есть, як вы з архіваў якое вынеслі, якое было савецкае жыццё? Калі мы маглі бы працаваць у архівах КДБ у Беларусі на сённяшні дзень, мы намнога больш ведалі бы і пра пасляваенны час, але таксама нават пра нямецкую акупацыю. Мне здаецца, што там шмат таких ключовых документов. Вельмі шмат дапамагаюць адкрытыя архівы ў Літве, і таксама цяпер в Украіне. Мне здаецца, што важна мець на ўвазе, якім быў, напрыклад, такі горад, як Гародня на захадзе Беларусі до 1939 году, і якім он стаў у 1944 годзе. Вельмі кратка наконт лічбаў, да? Гродно перед вайной мела 250 тысяч жыхароў. Больш, чым палова з них пагібла падчас нямецкай акупацыі якраз. Это таму, што там было амаль што, больш за 20 тысяч евреяў пагібла ў Холакост у Гародні. І больш за 5 тысяч выехала пасля вайны у бок Польшы. І, напэўна, мы дакладную лічбу не ведаем, но, напэўна, некалькі сот было репрессионованных, якія былі сосланы ў глубь Советского Союза. Что это значит? Это значит, что больше 2/3 насельніцтва этого старого города на момент конца 40-х годов не было в этом городе. Але было уже ў той момент шмат новых офіцераў, Чырвонай арміі, людзі, якія вярталіся з захаду, людзі, якія прыехалі ўсходнікі арганізаваць лад. Але мне здаецца, што яшчэ больш важна, што пачаўся уже працэс міграцыі не толькі з усходу БССР, але таксама з савецкіх іншых гарадоў. Але таксама пачаўся, і это, мне здаецца, вельмі падобна ў Украіне, у Літве, што саветызацыя — это таксама уже індустрыялізацыя, урбанізацыя, якая мобілізавала шмат народу, якія уже ў гэтых новых створаных гвалтам умовах мелі зусім іншыя, скажем, я бы сказала, сацыяльныя мякчымасці і іншую форму сацыяльнай мобільнасці. І мне здаецца, што это трэба улічваць, чтобы тлумачыць, чаму этот праект саветызацыі быў, скажем, паспяховым у нейкім сэнсе, гледзячы з пункту гледжання Москвы. Таму што все-таки я бы сказал, что и у Литве, и у Беларуси атрымалася мобілізаваць этих людей. Яны вельмі хутка прыйшлі праз савецкую адукацыю. Можна сказаць, што нейкім чынам сталіся савецкімі грамадзянамі. Маецца на ўвазе хто? Маецца на ўвазе традыцыйнае насельніцтва, вёсак сялянскае, якое атрымала магчымасць пераехаць в горад, атрымалі там адукацыю, кватэры? Конкретно я про тое, што до вайны, у Гародні школу, среднюю гимназию могли скончить только дети бургеров, мещанов. Доступ до университета практично был выключно вельмі не шмат кому. А уже у конце 40-х годов у нас у Гародні маецца наставніцкі институт, сельскохозяйственный институт, и это частка свядомая, метанакіраванной политики советизации. Там были створаны, скажем, новые кадры, але это это были кадры мясцовые, але не из Гародні, из центра, але из вёсак, из местечек, якія уже перешли. И мне здаецца, что у этой мобилизации и активизации такого насельніцтва так само ключ зразумення этой советизации, что она пришла не только гвалтом, про что мы шмат часу сегодня размовляли, але там были и моменты культурницкие, такие, например, как и житло, что житловые питання, было у неким сенсе вирішалося. Ось питання, коли взяти на шалі, ось з одного боку ми маємо репресії, маємо колективізацію, маємо тотальну пропаганду, з другого боку, от то, що каже Фелікс, ми маємо сацыяльныя магчымасці для
беднага насельніцтва, так? Для, може бути, малоадукаванага насельніцтва. Ось гэта на шалях савітызацыі Савецкага Саюза. Ми ж історики, тому треба все ж таки на ці питання, проблеми дивитися об'єктивно. Тобто ми говоримо і про позитивні зрушення, коли зазначаємо про те, що і в Білорусі, і в Україні все ж таки стався отакий індустріальний бум. Так, от, якщо для прикладу в Білорусі, так, в 44-му році почалося будівництво Мінського автомобільного заводу. Так, через 2 роки це Мінський тракторний завод. В Україні економіка піднялася в декілька разів порівняно із довоєнним рівнем. Знову ж таки, коли ми говоримо про ті чи інші невирішені соціальні питання і проблеми, то їх, на жаль, хоч не було вирішено в цей період 40-х, початку 50-х років. Ми ж бачимо, що навіть і при Хрущові, коли почали будувати хрущовки, ще не було вирішено питання так зване квартирне. Так? Багато ще до середини 60-х років в Україні проживали все ж таки або в підвалах, або в комунальних квартирах, бараках і так далі. Тобто радянська влада, звичайно, через засоби масової інформації показувала про свої переваги, але замовчувала, звичайно, і негативні моменти, так, які вона в такий прихований спосіб здійснювала. От, наприклад, ми тут не торкнулися ще питань церкви. Так? От для сталінського режиму і для керівництва як і Білорусі, і України в тому числі, це постала проблема номер 1. Це, звичайно, наявність православних церков, взагалі молитовних будинків, які з'явилися в період окупації. Порівняно із періодом 30-х вони збільшилися в декілька разів. Це треба було вирішувати, тому що ці церкви, молитовні будинки почали діяти, знову ж таки, на території колишніх радянських установ чи то підприємств. З одного боку, ми знаємо, що в цей період часу Сталін загравав і, так би мовити, використовував релігійну карту задля того, як мій колега сказав, щоб проникати в Східну Європу, об'єднувати слов'янські країни на так званому поствізантійському просторі. Але в той же самий спосіб починається знищення так званих ворожих церков. Тобто йде загравання із православною церквою, але разом з тим починаються репресії проти католицької церкви і в Литві, і в Білорусі, і в Україні. Ще не до кінця вивчено питання – це ліквідація греко-католицької церкви на Західній Білорусі. Ми не можемо сказати, в який це спосіб відбулося, а ця проблема стояла досить гостро. Ми говоримо про те, що дійсно таким промоутером і драйвером всіх оцих змін це була Москва і Кремль, але все ж таки і в кожній республіці були свої посіпаки, якщо можна так сказати, це центру. От, наприклад, українські чиновники говорили, що в який спосіб треба боротися із католицькою церквою. Більше того, вони навіть давали рекомендації, як боротися з католицькою церквою і на території Прибалтики, як і на території саме Білорусі і Литви. Ну, звичайно, що в союзному керівництві вважали, що не повинні із республік їм радити, в який спосіб закривати церкву, але це дійсно мало місце. Звичайно, якщо ми ставимо на шальки терезів, то негативу і те, що відчули на собі жителі України і всього Радянського Союзу післявоєнний період, вони, звичайно, переважують ті переваги, які ми бачимо саме у відновленні народного господарства. От, наприклад, голод 46-47 років. Це, знову ж таки, ми бачимо і на теренах України, але разом з тим і документи саме Білорусі показують про те, що південні області Білорусі теж потерпали від голоду і писали до Москви про те, що населення Брестської, Пінської, Поліських областей їдять траву і жмихи, і потрібна, власне, допомога. Це теж, як кажуть, ціна повернення радянської влади на ці території. Бірута, для вас, калі ставіць вось на шалі, што важней у ацэнцы перыяда савецкага для Літвы? Рэпрэсіі, пераслед грамадства, насельніцтва,
Ці все ж таки ось адбудова там народної господарки. Ну, з Літвою наогул цікава ситуація, тому що Літва у виніку Другої сусветної війни там отримала додаткові території. Это же так само нельзя не увеличивать. Территориальный вопрос, это еще многие историки смотрят с разных углов. Я об этом не буду говорить, но если что касается индустриализации и такого, который, вот, например, и сейчас пропагандисты Кремля говорит, что здесь была отсталая страна, земледельцы только, а мы построили такие особенно большие, как нефтеперерабатывающий вот этот завод или атомную станцию, или еще раньше еще такие поменьше. Но наши как раз теперь мы с латышами вместе исследуем эти, как сказать, финансовые потоки, которые так ходили. Каждая республика зарабатывала какой-то общий продукт. Ну, все, что они заработали, часть, почти все отсылалось в денежном исчислении, отсылалось в Кремль. Кремль назад вернул какую-то часть, и это называлось дотация. По разным... І памір гэтай датації залежаў, напрыклад, як в ситуації з Снечкусом, его махчимости и здольности размовлять в кабинетах кремлевских. Сейчас мы еще исследуем до 70-го года. Начали с 44-го. Но что оказалось, что в Литве окупаемость этих промышленных, которые инвестировали какие-то суммы, построили какой-то объект промышленный, но он через 8 лет уже откупился. Рабочая сила в Литве была очень профессиональная, и она и подготавливалась для этих будущих, планировалось все-таки. И эти вот такие социальные факты, которые имели, а квартиры строились, потому что если такой большой объект промышленный где-то строится, конечно, нужно рабочим где-то жить. И самое главное, что там приглашали со всего Союза. Даже я, когда еще работала в другом по своей профессии, так я разъезжала много по Советскому Союзу. Я своими глазами видела, когда строился Игналинская атомная, что в Туле висели объявления, чтобы приглашали специалистов приезжать. Жаль, что я не смогла в это время нафотографировать, работать в Игналинскую будущую атомную станцию. Так как наши, я не знаю, как в Белоруссии, Украине и немножко иначе, наверное, но в прибалтийских краях мы уже теперь достаточно набрали такого фактического из всех отчетов, финансовых отчетов материала, который показывает, что мы были не иждивенцы, а доноры. Не было это очень масштабно, большим масштабом, но самое главное, что мы не были, наши народы зарабатывали то, что получали. Калі мы паглядзім на дасягненні савецкай эпохі пасляваеннай вачыма старшага пакалення, якое памятае яшчэ першыя пасляваенныя гады, якое памятае голад, пра які ўзгадаў мой калега, якое памятае першапачатковыя гады калгаснага жыцця, і пасля другая палова 50-х, 60-е хрушчоўкі, якія былі ў пэўным сэнсе, можа не марай, але, напэўна, цывілізацыйным крокам уперад для сялянскага насельніцтва. Эпоха брэжнеўскага застоя з хранічным дэфіцытам, але з даставаннем розных тавараў, мэблі, аўтамабілі прыватнага ўжытку і так далей, і так далей, і так далей. Вось гэта перспектыва, яна, напэўна, будзе змяняцца з узростам. Вось калі людзі памятаюць гэтыя цяжкія пасляваенныя гады, і потом і пасля тымчасовую такую стабілізацыю брэжнеўскай эпохі, вось іх успрыманне такое ностальгічнае, можна ў некаторым сэнсе зразумець. Так, але гэтыя пазіцыі будуць змяняцца яшчэ больш, калі паглядзець на вось тое, што вы сказалі вачыма дзесяткаў тысяч людзей, которые былі выгнаныя, рэпрэсаваныя з гэтых земляў. Это таксама
Савецкі Саюз? Гэта таксама саветызацыя. Тут вось вы мне задаеце пытанне, а я хацеў бы задаць пытанне агульнае. Наколькі пакаленне, якое нарадзілася на пачатку 90-х гадоў, якое зараз мае 20-25 гадоў, наколькі яно усведамляе сабе тое, што адбывалася, у якіх варунках дарасталі іх бацькі, дзяды, наколькі вось у гэтым пакаленні, якое названа было адным з сацыёлагаў пакалення Пепсі, наколькі ў гэтым пакаленні існуе свядомасць жахаў савецкай гісторыі і наколькі яно можа адэкватна ацаніць усе плюсы, пра которые вы казалі, і мінусы гэтай эпохі. Я лічу, што гэта пытанне ў пэўным сэнсе рытарычнае, адкрытае. Я трошки інакш бы хотел отказать, что я, як историк, який спробує займаться городами, да, вижу, что мы маем все-таки обовязок разглядать больше разные контексты. Да. Мы сегодня совсем не размовляли про, мы говорили про контекст немецкой оккупации, да, але не говорили про контекст починаючейся холодной войны, да, якая после войны тут же почалася у конце. Это важно, але так само мы маем, глядячи на городи, да, може і на маленькі, не зовсім великі, ми маємо таку можливість зрозуміти, чому вони сталися такими, якими вони сьогодні є. Мені здається, що для цього важливо улічувати міжвоєнний період, да, огромна різниця поміж Заходом і... Жыхары любой вёсачкі ці маленькага гарадка ў Савецкім Саюзе былі закладнікамі Кремля, маскоўскай палітыкі. Гэтага не даст абмінуць. Ну, все равно, вот, коли я, наприклад, недавно хотел зрозуміти, куди німецькі солдати зараз, где вони оказалися у Руклі, і там побач город Йонова, да, это было до войны, это было литовско-еврейское местечко. Местечко. И оно было зруйновано якраз под немецкой оккупацией. Сусим было зруйновано. И там сегодня абсолютно советский, невеликий повітовий город, але індустріальний, який має такі азотові фабрику, подобную до Городній. И я не скажу, что это огромная... Ну, я не про то, что треба за это хвалить советскую владу, але как зрозуміти, чим Йонова стал на сегодняшний день, и какая роль там у этого же этой же азотовой фабрики, треба розглядати усе 20-те століття разом. Нельзя тільки сфокусуватися при конце 40-х ці початку 50-х. Ну, це правильно то, що ми шукаємо позитив от якраз в тим, що повинні просто осудити від самого початку. Я думаю, что миссия историков не осуждать или не, как сказать, какие-то выводы делать, что плохое, эмоционально, что кто делает какие благовидные дела. Нам нужны факты и как они действовали на общественность. Например, когда началась, мы так и называем, и уже это прижилось, я думаю, в большинстве общества, что мы не имели возможности почувствовать то, что Европа, когда кончилась Вторая мировая война. У нас началась вторая оккупация, и первые годы были очень жестокие, потому что особенно немецкие, русские солдаты, они не понимали литовского языка, они думали, что здесь те же самые фашисты, которые, конечно, особенно в западной области Литвы, очень много есть не так и давно открытых фактов, и люди обращали в советскую власть, даже к такому знаменитому писателю Петру Сатвирке, он был депутат из этих местностей, где очень барбарски чувствовали себя красноармейцы, и были и убийства, и поджигали усадьбы и тому подобное. Так это не вызывало эмоций, что вот пришла новая власть, и она будет... Наша власть, она будет заботиться. То, что они читали, лозунги сразу были, что это на светлое будущее, что мы вызволили от немецких оккупантов, фашистов и тому подобное, что сама коллективизация, она же так обеднила. У нас голода не было, но люди совсем остались без всего. Имущество, наши хозяйства, фермеры, у них все отняли.
и скот, и орудия сельскохозяйственные и тому подобное. И они же в колхозе не получали первые годы за свою работу, там, за трудодень какие-то мешок какой-то отходов. Добре, апошняе пытанне. Як ставіцца да савецкай спадчыны? Калі ласка. Мне асабіста падабаецца падыход нашых літоўскіх калегаў. Я тут і маю на ўвазе так, як была вырашана праблема з помнікамі савецкай эпохі. У ваколіцах Друзгенік вось ёсць парк, дзе гэтыя помнікі быў зроблены в пэўным сэнсе камерцыялізацыя гэтага праекта, якая мае на мэце і таксама якіюсьці адукацыйныя мэты. Но і з іншага боку яна даволі недаволі. Я лічу, я перакананы, што гэтыя сімвалы камуністычнага панавання, камуністычнага эпохі, яны павінны быць, яны павінны знікнуць з грамадскай прасторы, з прасторы гарадской, але таксама ў цывілізаваны спосаб, цывілізаваным чынам. Вось. Так што вось тут у гэтым, калі я магу так вельмі коротка сказаць, падыход літоўскіх калегаў мне падабаецца. Но было всякое, было и разрушение. И у нас эти памятники имеют двойственную, как-то сказать, историю. Есть памятники, которые построены для советских солдат. Это не разрушает, никто не собирается разрушать, хотя там и советская атрибутика, и символы и тому подобное, но там неподалеку теперь новые правила уже приняты. Поставить немножко какую-то таблицу, кто здесь воевал, какой отряд, это известно. Может, и там будет и фамилии, если нет этих солдат, которые погибли, или какая-то достоверная информация наших историков о этих захоронениях. Но другие есть просто, есть памятники идеологии. Например, памятник там, где погибли какие-то эти защитники Родины, как назывались наши, и вот, которые воевались, и там это солдаты гарнизона в такой засаде, так там стоит до сих пор, там никто не захоронен, но стоит памятник для погибших от, как это, националистических банд. Ну, конечно, это не имеет, это неправда. И этот, или даже в парке Грутеса, не знаю, он будет стоять или нет. Потому что это сплошная ложь. Маніпуляція. Да, манипуляция. Олег, в Україні процес це тільки набирає силу. Як Так, ви ставитеся? Ну, взагалі-то ставлюсь позитивно, і останнім часом, це після Революції Гідності, в Україні прийнято ряд законів, які стосуються декомунізації. І, звичайно, зараз в цивілізаційний спосіб, власне, ліквідуються пам'ятники партійним діячам, Леніну і всім тим, хто приносив радянську владу в Україну. Разом з тим і відбувається, як ми сьогодні з вами говорили, і торкнулися трішки процесу русифікації, дерусифікації. Тому що за тим, як, власне, у нас демонтуються пам'ятники, перейменування, відповідно, вулиць, які пов'язані саме із діячами радянської влади в Україні. Хоча цей процес в Україні, він тривалий, саме головне, що він не є таким насильницьким, бо ще дуже багато роботи, особливо із декомунізацією і, власне, з боротьбою із радянською спадщиною, це на Сході і на півдні України. Бо, знову ж таки, є дуже багато питань, але саме центральна влада не тисне на місцеву в плані того, щоб приберіть там, наприклад, пам'ятник Катерині II у Одесі. Хоча це питання гостро стоїть, і багато хто із діячів про це, громадських, так, політичних угруповань про це говорять. Звичайно, питання у Полтаві – це пам'ятник Полтавської битви, тому що, знову ж таки, в нас йде переосмислення всього того, що відбулося на початку 18 століття. Ну, але цей процес, я думаю, буде завершено. І Фелікс.
Ну, я думаю, простее с будинками и с помниками, тому что можно их унести у список, некий аховы. Я думаю, у Литве это цікаво, что шмат уже будо з 70-х годов, навіть з 80-х зараз унесено, тому что литовские коллеги, историки архитектуры, они уже зрозумели, что это есть что-то своя спадщина, і що і у цих умовах якби були створені цікаві будовлі. Але я думаю, більш проблематично, якби це що робити з цією не так відовочною соціальною спадщиною, да? у тим, як відбуваються спори, як організована бюрократія, наприклад. І я думаю, що тут якби ми бачимо и в Украине, и в Литве меньше, конечно, чем у Беларуси, что это намного складнее нести борьбу, потому что вельми хутко эта борьба может сама нести некие такие постсоветские элементы у себя. Ну, і значно глибіє ці совєтські елементи сидять якраз в наших. А я думаю, у наших Беларусі державах. на сьогоднішній день якраз як функціонує держава і публічна простора, звісно, шмат у чим напоминає поздний Совєтський Союз, тому якби намного складніше і некий набирати дистанс до этого, це зрозуміло. Дякую великі. Нагадаю, що советизація країн Усходньої Європи була сьогодні темою дискусії в Інтермаріум. Гості нашої студії Фелікс Акерман, Олег Бажан, Ян Шумський і Бірута Боровскайте. Ще раз дякую великі за уділ. Глядіться Інтермаріум, нас так само можна бачити на сторонці www.belsat.eu і убачимося, глядіться Белсат.